Усім прывітанне на сувязі з Jackson Gamer, і гэта жалезны падарунак у Forza Horizon 5. Для тых, хто тут упершыню, я тлумачу правілы. Калі ж вы тут не упершыню, перамотвайце на наступны таймінг. Першае. Выбіваем машыну з велспіна. Выключэнні, формула дрыфт, оффроуд машыны і іншыя, якія не маюць знешняга тюнінгу. Ух ты, 370Z. Другое. Тюнінгуем знешне. Так, обвес есть, слушай. Ух ты ж. Третье. Тюнингуем внутренно. Ставим все на максимум. Как всегда. Четвертое. Придумываем и створаем винил. Вот такой у нас с Беном получился дизайн. Пятое. Тестуем. Но управляемость хорошая все равно. В любом случае она хорошая. Шостое. Дорым выпадковому гульцу. Подарок отправлен. Спадзяюся, правілы зразумелыя. Прыемнага прагляду. Давно не было железнага подарунка. Апошняя серия была у прошлом годзе. О, нам ужо выпала машина. Вось, ну пачнем тюнінгаваць. Пачынаем мы, як заўжды, з внешняга тюнінга, знешняга. А вось, я бачу, што ёсць... Вось тут. Кузовны набор. А ну... Можна і самому зрабіць гэта. І ўсё. І нічога больш. Спойлер, ну, трэба. Гэта нам трэба. Ну, што? Вось такой. Вось такой зробім. Я пакуль не ведаю, для якой гонкі нам зрабіць гэты аўтамабіль. Для якой дысцыпліны. Унутраны тюнінг. Гэта ўсё будзе ў перамотке. З'явілась у маёй галаве ідея, якім зрабіць аўтамабіль. Не, чорны, чорны, гэта не тое, чырвоны, ну... Добра, але я хачу іншае зрабіць. Вось такі. Вельмі прыгожы колер. Дыски застануцца такімі. Суппорта пусть будут таксама у цвет, у колер кузова. Так, здесь тут мы ўсё зрабілі. Зараз пераходзім да вінілу. And announce the movement still right. A super song for the cause. Feel a load in your brain for the episode. It was just begun. Brother Black, the beat is back. And you don't, I won't. If you still, I will take 3 jams and hold them. This
what I told him. Rock the other side, the sucker lied. Said he would shock him, but never tried it. So I took him away, I never stayed, y'all. He made a jam to get you slammed back to back in the place where the suckers are born. Whatever it takes to make it. Я шмат часу думаў, што зрабіць для гэтай машыны і нічога лепш не прыдумаў, чым вось гэта. Аднак я спадзяюся, вам гэты вініл падабаецца. Гэта самы час зараз жа паставіць падабайку, напісаць каментарый і падпісацца на канал, калі вы гэтага яшчэ не зрабілі чамусьці. Ну а мы ідзем да дрыфта. Я чакаў шмат часу для таго, каб выйшла Сонька, каб было ўсё вельмі прыгожа, бачна на відэа, і вось яно выйшла. Што ж, давай паспрабуем, як выйшаў у нас гэты дрыфт-корж. Гэта непрыгожа выглядае, але ж ён вельмі добра дрыфтуе. Глядзі, пад якім кутом ён можа гэта рабіць. Ой, я подумаў, што трафік непразрысты. Ну, добра, давай яшчэ у іншую сторону. Таму што першы раз быў непрыгожа. Можна было гаразд лепей праехаць. Вось, глядзі, ну-ка. А на чацвёртай можа дрыфціць. Глядзі. Вельмі прыгожы дрыфт-корж получыўся. Ну і даруем нашу тачку выпадковаму гульняку. Як ён там, Холден? Гэта быў Холден? Не памятаю. Гэта быў Холден, так. Давай усе гульнякі. Можа быць, просто спадзяюся, вам спадобалась гульня. Просто. І ўсё. Окей. І ўсё, падарунак адпраўлен. Вось такі у нас дрыфт-корж выйшаў. Вельмі просты вініл, як заўжды. Але ж, дай мне ведаць, ці спадобалась тебе серыя, або ж не. Таму я спадзяюся, табе спадобалась гэта серыя. Ты ўжо паставіў сваю падабайку, аставіў каментар і падпісаўся на канал, калі гэтага яшчэ не зрабіў. Ну, усім удачы, усім пакуль-пакуль.